Дарагія бацькі і хросныя, умілаваныя ў Хрысце Пану браты і сёстры, слухачы нядзельнай пропаведзі, 21-я звычайная нядзеля. І сёння хацеў бы з вамі схіліцца над таямніцай сужанства. Чаму таямніцай? Таму што святы Павел, апостол, сёння ось якраз у другім чытанні у пасланні да эфесцаў, заканчваючы свае разважанні пра сужанства, кажа: вялікая таямніца гэта. А я кажу у дачыненні да Хрыста і да Касцёла. Сапраўды, сужанства гэта вялікая таямніца, так як і таямніца стварэння чалавека на образ Божы. І гэту таямніцу нам трэба распазнаваць. Здаецца, што так проста. Сужанства ж гэта, звычайныя адносіны, которые мы бачым у штодзённасці. Такі звычайны праект. Не, мои дорогие. Это вялікая таямніца, которой мы павінны учыцца, асабліва тыя, хто адкрылі ў сабе паклікання сужэнства і сям'і. Вось яшчэ блёсткі у нас тут у прэзбітэрыум ад сукенкі шлюбнай засталіся, бо ўчора якраз такі у парафіі адбылося 2 шлюбы, 2 сужанства распачалі свой шлях. І я благаславіў ім. Якой малітвай благаславіў ім? Хачу пракаментаваць яе толькі часткова. Там такая доўгая малітва благаславенства сужанства ў часе цэлебрацыі сакраменту. Святар, выцягнуўшы рукі, маліўся так: «Спашлі, Господі, на іх ласку Духа Святога, каб Тваю любоў, якую Ты напоўніў іх сэрцы, яны верна захоўвалі ў сужанскім саюзе». Пачнём з таго, што якая колькасць сужанстваў у нас у Беларусі, напрыклад, здаецца, хрысціянскіх, у нас большинство хрысціяне жывуць, да? Ввогуле просяць аб гэтым благаславенстве Касцёла. Першае пытанне. Другое пытанне: калі святар моліцца: «Господі, спашлі ім ласку Духа Святога, каб Тваю любоў, якую Ты іх напоўніў сэрцы, да, яны верна захоўвалі». Другое пытанне: якая колькасць маладых людзей, якія ідуць у вельмі адказны праект, якім з'яўляецца сужэнства, маюць адносіны з Господам? Які працэнт? А любоў – это дар Бога. А любоў узаемную верна захоўваць у сужанскім саюзе магчыма? Калі ввогуле, што такое любоў? І з чым яе кушаюць? З яе што гэта такое? Любоў – это дар Бога. Сужанства – гэта праект Бога. Як рэалізаваць пакліканне, которое Бог стварыў, як галоўны інжынер, праекціроўшчык, да, без яго удзелу? Абсурд. А такіх абсурдных сітуацый у нас у сужэнствах у нашай краіне дастаткова. Далей святар моліцца: «А дары слугу Тваю, Тацяну, Снежану, Светлану или там якую-то жанчыну іншую, ласкай любові і супакою навучы ісці шляхам святых жанчын, хвалу якіх абвяшчае Святое Пісанне». Другі момент, распачынаем зараз ад жанчыны, да, бо Ксёндз благаслаўляе жанчыны. Пакліканне жанчыны – гэта ісці шляхам святых жанчын. Святых жанчын. Святы той жа Павел апостол у першым пасланні да Тимофея, ён нам падказвае, як жанчыны павінны рэалізаваць гэту святасць. Падказвае, да? Это першае пасланне да Тимофея, 2 глава, і чытаем: «Падобна і жанчыны у прыстойным адзенні, упрыгожаныя са сціпласцю і цнатлівасцю, не пляценнем валасоў ці золатам або перламі ці каштоўнымі строямі, але як належыць жанчынам, лепш выяўляючы пабожнасць праз добрыя справы,
Жанчына няхай вучыцца ў ціхасці з поўнай пакорлівасцю. Вось это образ жанчыны. Жанчыны, якая уступае ў сужанства. Пачнем з адзеяння. Як сёння нашыя дзяўчаты, будучыя жоны, мацеря, як яны апранаюцца сёння? Хрысціянскія. Мы зараз пра хрысціян кажам. Прыстойнае адзеянне. Ну, слава Богу, глыбокі мы ўжо працуем над гэтым 9 гадоў. У храме у нас дастаткова прыстойнае адзеянне ў жанчын. У юбках, належны іх дрэс-код, не там у штанах и так далее. Не? То есть уже над этим працуем. Аллилуйя. Хочу вам еще раз за это подяковать. Але что робится на улицах? Где пристойность наших жанчын? Потым з'являецца у сужанствах рознага роду рэўнасць мужчын. Да? А як не рэўнаваць жанчыну, калі яна ходзіць у такім адзеянні, што з яе вачэй не зводзяць іншыя мужчыны? Потом не трэба мець прэтэнзій да мужа, што ён рэўнуе. Як ходзіш жанчына апранутая. Я зараз не пра нездароўную рэўнасць кажу, бо ёсць у мужчын нездароўная рэўнасць, яшчэ пра гэта скажу. Але тут ты, жанчына, з'яўляешся прычынай рэўнасці твайго мужа, да, мужчын, таму што ты не маеш прастойнае адзеяння. Жанчыны павінны працаваць над ціхасцю і пакорлівасцю. За мужам, не перед мужем, не на голове мужа, за мужем, с полной покорливостью. Не пакрыўце жанчыны, але многія у нас жанчыны пачынаюць займаць аўтарытэт, такі, ведаеце, главенства ў сужанстве. Главенство ў сужанстве, дзе жанчына пачынае руководзіць, руководящую должность занимать. А хто даў на гэта добро? Читай Слово Божие, разважай на коленях. Павел апостол кажа, не дазваляю жанчыне навучаць і панаваць над мужам, але каб заставалася ў ціхасці. Слышите, жанчынкі? Не можешь навучаць і наставлять мужа. Это не твоя роль. Сколько у нас из-за гэтага конфликтов? А ты повинен так, а ты повинен гэнака и так далее. Да? Месца свое жанчына ведае ў сужанстве. Не бяру под увагу патологію, у которой жанчына не мае іншага выхада, як збраць эту позицию. Калі мужчына не выконвае свае ролі, да? Зараз про это будем казаць, то жанчыны нема выхада. На ёй ремонты дома, на ёй гатаванне ежы, выхаванне дзяцей і яшчэ мужа на плечы. Ну, таму што ён неадэкватны. Ну, таму што ён не выконвае сваю роль, як муж, который должен быць главой. Да? Ну, то тады, да, такая жанчына бедная, але гэта патологія. Это не хрысціянскае сужанство. Прабачце, калі ласка, вось Пісанне. Усе каментуем, разважаем. Таямница, Павел кажа, разважай эту таямницу. Знай свое место. А потым не дзіўляюся, што мужчыны распіваюцца, бо калі жанчына пачынае браць главенства і ўсім руководзіць, а яму зачем это? Ён будзе сабе ляжаць з піўком на жываце, паглажваць, і яму будзе добра. Все будзе хорошо. А яна будзе ўсё рабіць у хаце. Все поперапутвалі, да? Все. А Павел кажа, Адам быў створаны першы, а потым Ева. За мужам. За мужам. Дорогие жанчынкі, жоны, будьце, як Павел апостол кажа, вучыцеся ціхасці і пакорлівасці. З Марыяй разважайце сваё месца ў сужанстве. З Марыяй будьце мудрымі. Будьце мудрымі жанчынамі, збірайце алей. Да, про тыя жанчын мудрасць сказана ў прыпавесці. Збірайце алей. Не ляціце ўперод. Мужчыны, не? Далей святар маліўся над мужчынам. Глянь таксама, Господі, на яе мужа.
Віктора, Ніколая, Александра і так далі. Навошта глянь на яго? Каб ставіўся да яе з даверам, сапраўднай пашанай, каб прызнаваў яе роўнасць, увага, у супольным жыцці і пакліканні да ласкі. І няхай любіць яе такой любоўю, якой Христус любіць свой касцёл. А зараз мужчыны, ушкі наастрыце. Павел кажа, таямніца. Якая таямніца мужчыны, мужа у сям'і? Быць главою, так. Але быць як Христус, который полюбіў касцёл, аддаў сябе за яго. Жонка будзе падпарадкавана табе, будзе падпарадкавана, калі яна будзе адчуваць цябе сапраўдным мужам, калі ты будзеш шанаваць яе роўнасць, прызнаваць яе роўнасць. Жонка – это не рабыня, это не абсцірванне твайго ўбрання, гэта не там выхаваўшыца твоих дзяцей, это жонка, которая за мужем. Ты повинен яе сцерагчы як уласнае тело. Что сказал Павел? Так повинны мужи любить своих жонок, як свое тело. Ого! Ого! Хто любить жонку свою, любить самого себе. Зрабіце выводы, мужчыны. Калі ты, не дай Бог, падымаеш руку, калі ты агрэсіруеш, калі ты яе унижаешь, то ты сам себе понижаешь. Это недостойно мужчины, христианина. Увага. Мы зараз разважаем з вами про христианское суженство, про таямницу Божию. Вот эта холодность, это такая замороженность, пыхливость мужчин, она полохая бедных жанчын. Я такую простую рэч кажу. Калі жанчыны гавораць, слухайце іх, таму што яны гавораць, это у іх патэнцыял Бог даўшы. Та-та-та-та-та-та, яны гавораць, надо іх слухаць. Но если жанчына замаўчала, это трагедия. Реально. Калі жанчына ў сужанстве перастала размаўляць, все, яна ў депрессии. У яе беда. Яна закрылася. Яна закрылася. Таму што ты яе не слухаеш. Яна пыталася размаўляць з табой год, 2, 3, 5, 10, 15, 20, а потом маўчок. Крыўдам там столькі, болі душы столькі, што яна ўжо не хоча размаўляць. А я знаю, что ты будешь говорить. Мужчыны, як святы Павел кажа нам, як Христус любіць касцёл. Як любіць Христус касцёл. А давайте паглядзім, як нас Господь любіць. Хто прыходзіць да Господа со сваімі ранамі, со сваімі клопатамі, со сваімі радасцямі. Што мы ў спавядніцы прыходзім да Господа? З чым мы прыходзім? Мы там гаворым, а Ён нас слухае. І за галаву, за валасы не трасе, і вушэй не закрывае. Христос нас любіць. А Павел кажа, мужы, любіце, як Христос полюбіў касцёл. Это такая таямніца, Господі. Табе трэба вучыцца любіць жонку, як Христос касцёл. Калі ты ў яе спрасіў хоць раз, што ёй баліць вообще? Ты калі-небудзь взяў за руку сваю жонку, паглядзеў ёй у вочы і спрасіў, дарагая, а што ў тебе чуваць? Мы живем уласными проектами. Ты должна это робить, ты должна это робить, ты распределим функции. Я голова семьи, ты так обстирывай, корми, гроши проношу, ты все делай. И она не домработница. Треба вычуць момент. Треба мець сэрца і любоў да жонкі. Треба убачыць пэўныя рэчы і яе падмяніць. Калі-небудзь, хоць.
Вы ведаеце, як гэта ценна для жанчыны? Господи, я табе дзякую, што ты даеш мне слухаць жанчын 23 гады. І гэта ўвесь боль жаночы, я выслухаўшы вот так, і так, і гэтак, і так. І да, я не ксёндз, мне некаторые, я не ксёндз, хай на ксяндзу. Конечно, ксяндзу, я вы скажите ксяндзу. Так у тебя же даже ревность потом до ксяндза сработает. Я таких кадров встречал, которые жонку ревнуют за то, что она каждую неделю в костел ходит. А что ты там ходишь каждую неделю? Он никуда не ходит. Ему ни Бог не нужен, ничего не нужно. А жонка ходит каждую неделю. А куда ты ходишь каждую неделю? Любовника завела себе. А, да, в костеле. Христос, ее любовник. А завела, конечно. Як с тобой не поговоришь, а с кем ей говорить? Только с Господом. Якая беда, калі я нават сустракаю ситуации католицких семей, калі вот это, вроде он не алкоголик, вроде он, знаете, не буянец, не бье, но морально он настолько жесткий, холодный человек, что женщина боится мужа, боится лишнее слово сказать, боится лишний жест сделать, потому что он, я глава, я буду это делать, туда-сюда, ты должна так, туда-сюда. Где почуццё? Где почуццё вражливости, жонки? Преклони ее к сердцу своему хоть раз. Якая патология, калі мне жанчына кажа: ойча, я говорю, а ты мужа просишь прабачэння? Ну, конечно, ойча, а что ж, надо жить. А он у тебе голову спуская. Я говорю, эй, ойча, 25 лет ни разу в жизни меня не попросил прощения. Католик? Ага. В костел ходит? Да. Ужас. Ужас. Пробачьте, я зараз нікого не критикую, не оскорбляю. Мое святарское сердце и право навучання, с которого користаю з этого святого месяца. И тыя мужчины, и женщины, которые будете слухать в интернете. Это таямница, суженство – это таямница. Ее надо на коленях разважать и вучиться любить у суженстве на коленях с Господом. Няхай любить ее такой любовью, як Христос любить костел. Где у нас такая любовь у мужчин? Тому бедные женщины горнутся до костела. Слава Богу, что хоть горнутся до костела, потому что их там, по крайней мере, слухают. Им там спочувають. Перше читання книги Єзуса Навіна. Задаю питання сьогодні християнським суженствам. Няхай не здариться нам, каб ми покинули Пана і служили іншим богам. Бог наш есть Богом святым у Тройце одиным. Троица – это отношения, это относины, живые, полные любови. То по якому образу ты живешь у своим суженстве? Який проект ти собі возомнив у суженстві, навіть будучи християнином? Калі нема любові узаємної, нема поваги і того, об чим ми сьогодні розважали. Но признай, не реалізуєш суженство по християнству. Покайся, человек Божий. І ти мужчина, і ти женщина. Калі ми не так реалізуємо суженство, як навчає нас Костел Божий. Господи, доверяю Тебе наше суженство и прошу об оздоровлении относин поміж мужем и жонкой. Аминь.